Дэкрэт нумар 7 у дзеянні. Парламентарыі і бізнесмены абмеркавалі перспектывы развіцця прадпрымальніцтва. Больш за 500 экспанатаў, прысвечаных гульні нумар 1. Унікальную калекцыю за 6 гадоў сабрала футбольная балельшчыца з Віцебска. Незвычайны госць віцяблянка знайшла і прытуліла крата альбіноса. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Практыку прымянення закона Рэспублікі Беларусь аб падтрымцы малога і сярэдняга бізнесу абмеркавалі ў Віцебску. За круглым сталом сабраліся члены пастаяннай камісіі нацыянальнага сходу Беларусі па эканоміцы, бюджэце, фінансах і бізнесмены. Размова ішла аб тым, як на практыцы рэалізуюцца палажэнні дэкрэта нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва. Вопрос стоит и социальный, той же занятости. Будет занятость, не будет того, скажем, социального вопроса, будет покупательная способность выше. Скажем, если будут благоприятные условия для открытия и ведения бизнеса, на сегодняшний день у нас хорошие есть о малых городах и в сельской местности, но им мало кто пользуется, потому что, наверное, недостаточно той информации, недостаточно, скажем, какой-то, рекламной такой акции, чтобы, скажем, предприниматель уже пользовался теми льготами. Дэкрэт нумар 7 актывізаваў малы і сярэдні бізнес у рэгіёне. Для прыкладу, калі на 1 студзеня каля 300 чалавек адкрылі сваю справу, то на пачатак ліпеня колькасць наваяўленых прадпрымальнікаў павялічылася ўтрая. Да іншых тэм за бяспекай на вуліцах Віцебска падчас міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску адказваў у тым ліку і мотапатруль мінскага спецпадраздзялення. Мабільнасць, хуткасць і аператыўнасць у нестандартных дарожных сітуацыях. У гэтым перавага інспектараў на байках. У першую чаргу яны звярталі ўвагу на ўладальнікаў двухколага транспарту. Аднак за дарожнай абстаноўкай у цэлым таксама назіралі. Патруль перамяшчаўся на матацыклах, у тым ліку легендарнай маркі Харлі Дэвідсон. Вага такога транспарту 420 кілаграмаў. Магутнасць рухавіка 160 конскіх сіл. Это подразделение еще само очень молодое, скажем так. Вообще я езжу очень давно на мотоцикле, езжу я с 18 лет. А как только было сформировано это подразделение, так сразу же я в него и вступил, скажем так. Первоначально у нас были старые BMW 750, в данный момент у нас 850 BMW GUCI 2017 года, так называемый F850. Также имеется Yamaha Fuji 2006 года, 1300 объемом, ну и непосредственно Harley Davidson. Основная задача, которая стоит перед мотоподразделением нашего батальона, это пресечение, предостережение водителей мототранспорта не нарушать нормы, стандарты, правил дорожного движения. Работа сталічнага мотапатруля на вуліцах фестывальнага Віцебска прынесла станоўчы вынік. Колькасць аварый у гэты перыяд знізілася ў разы. Не выключана таксама, што сама атмасфера форуму мастацтваў вымушала вадзіцеляў быць больш культурнымі і ветлівымі на дарозе. Праўда, без парушэнняў правілаў дарожнага руху на вуліцах фестывальнага горада не абышлося. За 10 дзён у Віцебску затрыманы 40 нецвярозых вадзіцеляў і 70 чалавек, якія селі за руль без правоў. Гэта самыя сур'ёзныя правапарушэнні, з якімі праваахоўнікам давялося разбірацца падчас Славянскага базару ў Віцебску. Міліцыя падвяла свае вынікі міжнароднага форуму мастацтваў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Крымінагенная сітуацыя ў горадзе на працягу апошніх 10 дзён была пад кантролем. Грамадскі парадак на фестывальных вуліцах штодзень ахоўвалі больш за 1300 супрацоўнікаў. Гэта ўвесь асабісты састаў віцебскага гарнізона, а таксама іх калегі з іншых абласцей Беларусі. Аператыўная зводка абышлася без цяжкіх і асабліва цяжкіх злачынстваў. Хочу сказать, что сотрудники органов внутренних дел, несмотря на ту огромную физическую нагрузку, на те погодные условия, которые были, мы с вами прекрасно их видели, они с честью выполнили свой долг, свои должностные обязанности и обеспечили охрану общественного порядка при проведении праздничных мероприятий. Были, конечно, люди, которые немножко не рассчитали сил, выпили лишнего спиртного. Мы старались к таким людям относиться лояльно, там, где была возможность
помочь доехать до дома, найти гостиницу. Это все, конечно, помощь оказывалась. Падчас фестывалю ў Віцебску па гарачых слядах раскрытыя 3 крадзяжы, прычым адзін з іх у горадзе майстроў. Здабычай зламысніка сталі вырабы ручной работы з каштоўных металаў. Аднак прайсці праз фестывальны кардон аматару мастацтва не ўдалося. Под утро, часа 4-4:15, увидели подозрительного человека. Мужчина шел, у которого быстрым шагом шел, и что-то с одеждой у него немножко выпирало. Но мы обратили на него внимание, подошли, представились, попросили документы, удостоверяющие его личность. С собой у него не было. И увидели, что начал доставать коробку с ювелирными, не ювелирными, а изделиями ручной работы. За добрасумленную службу на фестывале мастацтва ў лепшых праваахоўнікаў адзначылі граматамі і падзякамі. Іх уручылі на галоўнай канцэртнай пляцоўцы форуму ў летнім амфітэатры. Дарэчы, паралельна са службай праваахоўнікі паспявалі краем вока глянуць на фестывальныя праекты. Тыя, хто ўпершыню на славянскім базары ў Віцебску, засталіся ўражанымі. Приходилось посещать мероприятия, было время сходить, посетить. Эмоции, конечно, зашкаливали, было очень, скажем так, приятно. Тым часам па сацыяльных сетках разляцелася відэа падзення інспектараў сталічнага мотабатальёна. Кадры, знятыя на мабільны тэлефон падчас рэпетыцыі паказальных выступленняў на плошчы Перамогі. Супрацоўнікі мотабатальёна не пацярпелі. А вось іх выступленне ў цэнтры горада прыйшлося адмяніць з-за моцнага дажджу. Акцыя «За бяспеку разам» засталася без відовішчнага фіналу. Тым не менш сабрала аншлаг не меншы, чым у эстрадных зорак. Вольга Шмаргун, Сергей Котаў, навіны Віцебск. 27-й славянскі базар у Віцебску афіцыйна развітаўся з намі да наступнага лета. Праграму фестывалю закрыла легенда расійскага рока-попса гурт «Мумій-троль». Хітам знакамітых рокераў падпяваў увесь амфітэатр, а калі падчас знакамітай мядзведзіцы Ілля Лагуценка перадаў у залу мікрафон, захапленню публікі не было межаў. Больш за астатніх пашанцавала дыджэю радыё Віцебск Леры Фадзеевай, якая не прамінула магчымасці праспяваць дуэтам з кумірам, а потым ледзь не заплакала ад шчасця. У інтэрнэце аматары року прызнаюцца, што сарвалі на канцэрце голас і сыплюць кампліментамі ў адрас гурта. Отметили 20 лет моей любви к Мумий-троллю юбилейным концертом и непопаданием ноты медведицы. Но это не важно, все не так уж важно. В Илье такой свет и снусмумриковость. Иногда кажется, что летающая тарелка всегда припаркована за сценой. Не могу поверить, что слушаю его с 12 лет и до сих пор с такой же силой кайфую от каждой строчки и каждого звука. Сегодня я вновь почувствовала себя на 16, орала песни из того плейлиста и забыла о проблемах. Я это никогда не забуду, впитала каждый звук, а какой свет, эффекты, так много было спето, но нам, конечно, все равно мало. Отдельное спасибо за новые песни, высший уровень. Ребята, это было шикарно. Когда под Владивосток встал весь зал, находиться в стране уже было невозможно. Канцэрт гурта «Мумій-троль» у горадзе над Дзвіной працягваўся каля 2 гадзін. Рокеры, якія ўпершыню прыехалі ў Віцебск, выдатна спеліся з мясцовай публікай і пакінулі на памяць аб сваім выступленні сотні постаў і фота ў сацыяльных сетках. У сваім інстаграме музыкі падзякавалі віцебскім прыхільнікам і напісалі «Дзякуй, чарадзейства здарылася». Фестывальны марафон у гэтыя дні пераймае глыбокае. Райцэнтр стаў міжнароднай сталіцай вішнёвага фестывалю. Святочныя мерапрыемствы ўжо ваўсю праходзяць у горадзе. У праграме бізнес-форум, навукова-практычныя канферэнцыі, кулінарныя конкурсы, кірмашы, этна-вечарыны. Самым насычаным днём стане субота, 21 ліпеня. Запланавана тэатралізаванае шэсце і канцэрты. Госці смачнага форуму стануць сведкамі і ўрачыстай рэгістрацыі шлюбу ў скверы маладых. Віцебская балельшчыца за 6 гадоў сабрала больш за 500 экспанатаў, прысвечаных гульні нумар 1. Выстава яе калекцыі адкрылася ў гісторыка-краязнаўчым музеі ў пасёлку Акцябрскі Віцебскага раёна. Тут можна ўбачыць форму розных клубаў з аўтографамі легендарных гульцоў, фатаграфіі зорак футбола, атрыбутыку каманды, сувеніры чэмпіянатаў свету і Еўропы. Артур Смалякоў зацікавіўся.
Анастасія Пішчулава з Віцебска захапілася футболом у 2012-м падчас чэмпіянату Еўропы, які выйграла зборная Іспаніі. З таго часу яна адданая балельшчыца чырвонай фурыі і мадрыдскага рэала, а яшчэ ўладальніца самай вялікай у горадзе калекцыі, прысвечанай гульні нумар 1. Сваё багацце, больш за 500 экспанатаў, дзяўчына дэманструе ў Віцебскім раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. За 6 гадоў яна наведала больш за 20 краін свету і з кожнай прывезла футбольные сувениры. Стараюсь в каждой стране посетить стадион, хотя бы один, посмотреть на него и, конечно, хоть что-нибудь маленькое оттуда приобрести. Вообще, самая первая моя футболка – это был подарок. Мой дядя знал о том, что я вот болею за Реал Мадрид, и он мне купил эту футболку. И так все началось. Поэтому подарков здесь много. Много также футболок, которые были выиграны мной. И вот с открытия этой выставки пришел человек на выставку и подарил мне, вот он привез брелки, когда был чемпионат мира в Германии, вот он передал для моей выставки. Новыя экспанаты ў гэтай калекцыі з'яўляюцца кожны тыдзень. Рауль, Зідан, Андрэй Шаўчэнка. Адных толькі футболак з прозвішчамі знакамітых гульцоў у віцебскай балельшчыцы больш за 150. Пра самыя каштоўныя можа гаварыць доўга. Одни из самых ценных футболок моей коллекции представлены в английской премьер-лиге и шотландской лиге. Это футболки с автографами игроков. Вот эта футболка была найдена в секонд-хенде. Здесь автограф Алана Ширера, который является лучшим бомбардиром премьер-лиги. Ганарыцца Анастасія не толькі футболкамі з аўтографамі зорак. У калекцыі ёсць і іншыя, не менш каштоўныя экспанаты. Писала письма футболистам, рисовала их портреты и просила в подарок прислать мне автограф, так как говорила о том, что собираю свою коллекцию. И мне ответил вратарь сборной Швейцарии Ян Зомер. Он мне прислал открытку со своим автографом, сам написал мне письмо. Асобная частка выставы прысвечана чэмпіянату свету ў Расіі. У калекцыі квіткі з матчаў, пашпарт балельшчыка і нават сімвал мундыяля воўк забівака. Спыняцца на дасягнутым уладальніца калекцыі не збіраецца. У бліжэйшы час плануе папоўніць экспазіцыю футболкай Гуці і спадзяецца на тое, што ўбачыць вынікі яе старанняў падчас працы выставы змогуць як мага больш неабыякавых да футбола віцяблян. К сожалению, так получилось, что музей находится за городом. Поэтому небольшая проблема с тем, чтобы сюда прям много людей приходило. Вот. Но приходят в основном дети, которые интересуются футболом. Есть спортивные лагеря, которые специально сюда отправляются. Также вот просто люди звонят из города, говорят, можно мы приедем. На матче в Витебска мы раздавали буклеты, так что надеемся, может быть, чуть побольше людей придет на выставку. Анастасія Пішчулава заўзее не толькі за каралеўскі клуб з Іспаніі, а і за родную каманду з берагоў Двіны. Матчы ФК Віцебск на ЦСКА дзяўчына не прапускае. Праўда, абзавесціся гульнявой формай землякоў пакуль не атрымалася. Выправіць гэты недахоп і набыць памяшканне для пастаяннай экспазіцыі ўласнай калекцыі для балельшчыцы сёння задача нумар 1. Артур Смалякоў, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебскі раён. У Білеве знайшлі крата альбіноса. Жывёліне з незвычайнай белай афарбоўкай гаспадыня сядзібы здзівілася, але сустрэла гасцінна, накарміла дажджавымі чарвякамі. І хоць такія краты становяцца жаданым экспанатам калекцыянераў, віцяблянка збіраецца новага знаёмага выпусціць на волю. Віктор Праліч таксама пасябраваў з альбіносам. У віцяблянкі Юліі з сябрамі ў сацыяльных сетках зараз толькі размоў, што пра сваю незвычайную знаходку. Фотаздымак і відэа з кратом альбіносам ужо збірае лайкі і каментары ўражаных. А сын нават прыдумаў мянушку. У свеце апошніх футбольных падзей вырашана назваць яго Марадонай, але, здаецца, са знакамітым футбалістам агульнага ў іх няма. Наши собачки, Рома и Дунай, стали гавкать и не отходить от одного места. Мы их стали уводить и увидели животное, зверька. Оказалось, что это очень редкий зверек, крот-альбинос. Мы его кормим червяками дождевыми, копаем. За утро и вот до обеда он съел 30 штук. У прыродзе альбіносы, прычым не толькі краты, сустракаецца даволі рэдка, чым і выклікаюць непадробную цікавасць. Для прыкладу, на 20 тысяч кратоў белых нараджаецца толькі адзін. Гэта звязана з парушэннем выпрацоўкі элемента, які адказвае за афарбоўку поўсці. Генетическая мутация, когда не хватает, не вырабатывается в организме пигмент, так называемый меланин, который отвечает за цвет.
Ну, вот, конечно, в природе эти животные не выживают. Ну, крот – это такое животное, которое обитает в земле, поэтому врагов-то естественных у него мало. А еще с учетом специфики анатомического строения, то есть вероятность гибели в природе его невелика. Апошні раз інфармацыя пра кратоў альбіносаў з'яўлялася год таму. Дарэчы, тады знайшлі яго непадалёк ад Оршы і адпусцілі ў жывую прыроду. Такі лёс чакае і Марадону. Але, мяркуючы па ўсім, адмаўляцца ад гасціннасці Юліі ён пакуль не збіраецца. Віктор Праліч, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Толькі за 3 дні 2, 3 і 16 ліпеня ў Віцебску выпала каля 70% месячнай нормы ападкаў. Моцныя працяглыя дажджы назіраліся ў большасці рэгіёнаў Віцебскай вобласці. Больш за ўсіх дасталася Полацку, амаль 3 месячныя нормы. Менш за ўсіх ад воднай стыхіі пацярпелі паўднёвыя раёны, у прыватнасці Докшыцы і Лепель. Такі характар надвор'я абумовілі паўночныя цыклоны, якія прынеслі ахалоджанае паветра з паўночных мораў. Тым не менш, рэкорд ліпеня 2000 года не пабіты. Тады на тэрыторыі вобласці выпала 2,5 месячныя нормы ападкаў. Сіноптыкі прагназуюць, што ў бліжэйшыя 2-3 дні паветра стане крыху халаднейшым, а дажджы будуць насіць кароткачасовы характар. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі. Ноччу месцамі, днём на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы, навальніцы. Днём у асобных раёнах моцныя ліўні. Вецер паўночны 4,9, пры навальніцах парывы да 14 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 14-19, днём ад 21 да 26 градусаў цяпла. У Віцебску будзе воблачна з праясненнямі, кароткачасовыя дажджы, днём навальніцы. Тэмпература паветра ўначы плюс 16-18, днём 23-25, вышэй за 0.